адразу бо трансляцыя нашага матча ідзе як на YouTube канал беларускай федэрацыі футбола, так і на тэлебачанне. На іх спачатку адзначым, бо былі ў нас пэўныя праблемы з гукам, што адбылася перад матчам. Акцыя памяці у Маладзечна. Ну, Вална з'яўляецца галоўным супернікам прадстаўнікоў гораду Сонца. 12 пунктаў зараз у Пінчукоў, у прадстаўнікоў